кличе Бог, о Марія, і ми з тобою йому честь тут отдаем, о Марія. Хай сльози горькие твої зупинять грех, о Марія, ка правда Божая й любов у наших душах ожила. Ты за собой следишь, где кличе Бог, о Марія, і ми з тобою йому честь тут отдаем, о Марія. Ты за собою нас ведешь, где кличе Бог, о Марія, і ми з тобою йому честь тут отдаем, о Марія. И за Христом вслед идем, праз грешный свет, о Марія, хай жах осанна загучить, усемогутному хвала. Ты за собою нас ведешь, где кличе Бог, о Марія, і ми з тобою йому честь тут отдаем, о Марія. Ты за собою нас ведешь, где кличе Бог, о Марія, і ми з тобою йому честь тут отдаем, о Марія. До Бога кличем мы с тобой, Магнификат, о Марія. Ты, Мати Найсвятейшая, нам Збавцу Иисуса дала. Ты за собою нас ведешь, где кличе Бог, о Марія, і ми з тобою йому честь тут отдаем, о Марія. Ты за собою нас ведешь, где кличе Бог, о Марія, і ми з тобою йому честь тут отдаем, о Марія. Вітай, Марія, Христова Маті, дозволь нам грешним Тобі честь даті. Прийми Ти наші просьби низькие, за нас молися. Вітай, Марія, прийми Ти наші просьби низькие, за нас молися. Вітай, Марія. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Z duchem Twoim.
Прыйдзіце і слухайце мяне ўсе, хто Бога баіцца. Я раскажу вам, што ён учыніў для маёй душы. Дорогие браты и сестры, словами гэты антифон распачинаем ту святую мшу сёння, 31 мая, адзначаючы свята адведзены Найсвяцейшай Панны Марыі. Сёння вспоминаем той момант, калі Марыя, даведаўшыся аб тым, што яе сваячніца Эльжбета таксама носіць пад сэрцам дзіця, з поспехам пашла да яе, каб ёй дапамагчы. Сёння хочам браць прыклад з Найсвяцейшай Панны Марыі, так як яна спяшацца з дапамогай тым, хто гэтай дапамогі патрабуе, бачыць гэтую патрэбу ў іншых людзей і спяшацца на дапамогу. Пра заступніцтва Маці Божай узносім нашыя малітвы да міласэрнага Бога. Адзін са святароў ахвяраў гэту святую мшу, апошнюю святую мшу гэтага месяца за ўсіх ахвярадаўцаў, дабрадзеяў, якія ў гэтым месяцы дапамаглі нашай парафіі, просячы для іх патрэбныя ласкі, Божае благаслаўленне. Другі святар моліцца ў інтэнцыі складковай святой мшы аб хуткім вяртанні да здароўя і апецы Маці Божай для Маргарыты Федаровіч, таксама аб мудрасці для лекараў. Інтэнцыі падзякі Маці Божай за ўсе атрыманыя ласкі з просьбай аб здароўі душы і цела, вызваленні ад дрэнных звычак, умацаванні веры і дарах Духа Святога для Анны, Максіма, Владислава, Юлії, Златы, Михаіла, Вадзіма, Анастасіі, Дзяніса, Анны і для сем'яў Гугневіч і Яжевіч. А цяпер перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу всемогутному і вам, брати і сестри, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога наш. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над намі. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишинях Богу, А на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне единородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прийми моление наше, який сидиш праворуч Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. молимся. Всемогутный вечный Боже, коли Найсвятейшая Панна Мария носила под сердцем Твоего Сына, Ты дал ей натхнение наведать святую Альжбету. У учеников так само и мы были послухмяные покликанием Святого Духа,
і разом з Панною Марією завсюди Тебе прославляли. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Czytanie kniги proroka Safonii. Радуйся, дочка Сиона, triumfaj, Izrael. Веселися і радуйся от усього серця, дочка Єрусалима. Адмянув Пан просуд над тобою, прагнув ворога твоєго. Пан і короля Ізраїля посеред себе. Уже больше не убачиш зла. У той день скажуть Єрусалиму: не бойся, і Сіону, нехай не слабнуть руки твої. Пан Бог твой серед тебе могутний, і Он збавить, буде вельми радоваться тебе, узрушиться у любові своєї, буде сутешиться тобою у веселості, як святкуючи у день. Я зберу тебе недолю, каб не було больше на тобі сорому. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Великий сярод Тебе, святый Израиля, великий сярод Тебе, святый Израиля. Вось Бог мое збавление, на я Господяюся и бояться не буду, бо Пан моя моц и моя песня, и Он стал моим збавлением. Вы с радостью будете черпать воду с крыницы избавления. Великий сярод Тебе, святый Израиля. Прославляйте Пана, закликайте имя Ягоное, и обвещайте сярод народов справы Яго. Нагадывайте, что узнеслое имя Ягоное. Великий сярод Тебе, святый Израиля. Спевайте Пану, бо Он учинив великие речи, обвестите это по всей земли. Веселися и радуйся, жихарка Сиону, бо великий сярод Тебе, святый Израиля. Великий сярод Тебе, святый Израиля. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Щасливая Панна Мария, якая поверила, что сповнится сказанное ей Паном. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. С Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Хвала Тебе, Пане. Собравшися, Марія у ті дні поспішила у горную країну, у город Юди, і увайшла у дом Захарії, і привітала Альжбету. Коли Альжбета почула привітання Марії, узворухнулася дитятка во лоні її,
и наполнилась Альжбета Духом Святым, и усликнула моцным голосом и сказала: «Благословенная ты меж жанчынами, и благословенный плод улоння Твайго. И откуль мне гэта, што маці Пана майго прыйшла да мяне? Бо калі голас прывітання Твайго загучаў в ушах маіх, узварухнулася ад радасці дзіцятка ва ўлонні маім. І шчаслівая тая, якая поверила, што сполніцца сказанае ёй Панам». Тады сказала Марыя: «Величая душа моя Пана, и узрадовался дух мой у Богу моим Збавцы, бо узглянуў Бог на покору своей слуги, и теперь благословлять меня будут усе поколенні. Бо великое учинил мне всемогутный, а имя Его святое, и милосердность Его с поколения у поколения над тыми, кто Его боится. Показал моц своей правицы, рассеял тых, кто пыхливы сердцем, скинул могутных с трону и узвысил покорных, добром голодных насытил, а богатым ни с чем отправил. Принял своего слугу Израиля, памятаючи про свою милосердность, як обяцал батькам нашим, Абрагаму и его потомству навеки. И пробыла Мария у Альжбеты каля 3 месяцев и вернулась у дом свой». Это слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Про заступництво Святейшей Матери узнесем наши покорные просьбы до Бога нашего Отца в небе. Молимся за святый Костел, как он указывал человечеству дорогу до небесного владарства. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за святого Ицака под опекой Мати Божьего Сына, и он вел людей до Бога. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за молодых, які хочуть створити власні сім'ї, каб Марія допомогла їм убачити сапраўдныя жыццёвыя каштоўнасці. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся, каб кожная маці брала прыклад з ахвярнай любові Божай Маці. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся ва ўсіх інтэнцыях, з якімі сёння прыходзім да Езуса Христа, узносячы іх пра заступніцтва Маці Божай в гэтай складковай святой мшы, а таксама ўсе інтэнцыі, які носім у сваіх сэрцах, каб милосердный Бог у сваёй дабрыні іх выслухаў. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за ўсіх дабрадзеўных верадаўцаў нашай парафіі, асабліва за тых, хто ў апошні месяц дапамагаў нашай парафіі, нашаму касцёлу, каб Бог адудзячыў за іх адкрытыя сэрцы сваім благаслаўленнем. Тебе просим. Молимся за нас тут присутных, каб наша любовь до Бога приносила плен добрых учинков для ближних. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, про заступництво Мати Твоего Сына, выслухай наши молитвы и учини, как мы прославляли Тебе своим життем теперь и навеки. Праз Христа, Пана нашего. Амен. До серця Панни і владарки, з надією моцной ми идем, коли беда наш свет спастигне, сюди мы мольбы принесем, спокою щасний просим дар, почуй умольних серцев жар. О Пані, ти наша. Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане наш Боже, нехай Тебе сподобається наша ахвяра, як сподобалася Тебе послуга любові, якою оказала святой Ельжбеті, Маті Твоего Сина, який живе і володарить на віки вічные. Амен. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце, узносимо і до Пана, подякуємо Пану Богу нашому. годна гэта і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты ўчыніў у сваіх святых. Аддаючы пашану Найсвяцейшай Панне Марыі, складаем падзяку за Твою дабрыню і велічаем Цябе словамі яе гімна. Великія справы Ты ўчыніў на ўсёй зямлі,
и свою милосердность распостер на все поколении. Ты глянул на покору своей слуги и про заезд послал людям збавцу Иисуса Христа, Твоего Сына и нашего Пана. Праз Яго Твою велич прославляють хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Твоим обличчем. Просим, каб і наши голоси долучилися до их, разом з ими скликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, взяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресенье и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерти з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що учинив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одно. Памятай таксама пра братоў і сясёр нашых, якія паснулі ў надзею на воскрешэнне, і пра ўсіх, хто Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, каб мы заслужылі на удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Панай Марыяй, са святым Юзефам і абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і в Христі, Табі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать: Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем
отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от всего злого, дай ласково с упокою дни наши, да помож нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, Змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету. Благословленные, покликаны на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб Ты войшов до мяне, але скажи толькі слово, и будь оздоровлена душа моя. Под Твои приходим двери, щирым сердцем полной веры, что под видом скрытых хлеба Ты есть Бог правдивый з неба. Зразуметь нам трудно это, каб Сын Божий, збавца свету, аж так скрывся усім на дива, и у хосты жив правдиво. Милость Бога заяснела, як змянил хлеб свое тело, нам покину споживати, каб праз гэта нас збавляти. Несмяротны, моцны Божа, зразумець Цябе хто можа. Ты для грешных справедливый, и для добрых милостивый. Хоть анёлы у небе близко, пред Тобою паўшы низко, стяж на твар Твой споглядаюць, чым ёсць Бог, аднак не знаюць. Молимся. Ласковый Отче, нехай Тебе прославляет Твой костел за великие справы, які Ты учинив Твоим верным. И як святый Ян узрадовался, коли отчув присутность Божьего Сына во улонні Девы Мати,
Так няхай твой люд з радасцю прымае ў гэтым сакраменце заўсёды жывога Хрыста Збаўцу, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амен. Дзякуй усім за супольную малітву. Цяпер будзе выстаўлена свяцейшае сакраменту, маёвае набажэнства, апошняе у гэтым годзе ўжо маёвае набажэнства і таксама навенна да Духа Святога. О найсвятейшая гостия, веди нас до небесных брам, тревожа тьму нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам. Одиный в Тройцы, Бог святый, Тебе хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у владарства свое прими. Амен. Заступніцтва Маці Божай. Марыя з'яўляецца маці чалавецтва праз ласку. Тут на зямлі, па жаданні Божага провіду, Марыя стала маці і карміцелькай боскага адкупіцеля, высакароднай сяброўкай і пакорнаю слугою Пана, адрозным ад усіх іншых чынам. Праз жэсты, тыповыя для кожнай маці, пачынаючы з найпрасцейшых і аж да самых складаных, Марыя дабравольна супрацоўнічае ў справе збаўлення чалавецтва, прабываючы ў глыбокай і трывалай гармоніі са сваім боскім сынам. Гэтае супрацоўніцтва Марыі грунтавалася на евангельскіх цнотах паслухмянасці, веры, надзеі і любові, а таксама адбывалася пад уздзеяннем Святога Духа. Нагадвае таксама, што менавіта дзякуючы гэтаму супрацоўніцтву Марыя атрымала дар усеагульнага духоўнага мацярынства. З'яднаная з Христом у справе збаўлення, яна з'яўляецца таксама духоўным адраджэннем чалавецтва. Яна становіцца маці ўсіх людзей, адроджаных да новага жыцця. Падчас свайго зямнога жыцця Марыя вельмі непрацяглы час магла здзяйсняць сваё духоўнае мацярынства адносна Касцёла. Аднак гэта яе функцыя праявілася ва ўсёй паўнаце пасля ўнебаўзяцця і будзе працягвацца праз вякі ажно да канца свету. Менавіта таму да благаслаўлёнай дзевы Касцёл звяртаецца тытулам заступніцы, апякункі, пасрэдніцы. Гэтыя значэнні, створаныя вераю хрысціянскага народа, дапамагаюць лепш зразумець натуру ўплыву Маці Хрыста на жыццё Касцёла і паасобных вернікаў. Як маці, Марыя абараняе сваіх дзяцей і ахоўвае іх ад шкодных наступстваў, іх уласных грахоў. Як маці і пасрэдніца, Марыя прадстаўляе Хрысту нашыя жаданні і просьбы і перадае нам Божыя дары, няспынна заступаючыся за нас. Хрысціяне заклікаюць Марыю вераць у яе матчынную любоў, бо яна бачыць патрэбы дзяцей і гатова неадкладна прыйсці ім на дапамогу, асабліва, калі ад гэтага залежыць іх вечнае збаўленне. Прадставім Пану Богу пра заступніцтва Маці Божай нашы інтэнцыі, молімся аб хуткім вяртанні да здароўя апецы Маці Божай, для Маргарыты Федаровіч, аб мудрасці таксама для лекараў, пенсіі падзякі Маці Божай за ўсе атрыманыя ласкі з просьбай аб здароўі душы і цела, вызваленне ад дрэнных звычак, умацаванні веры, дарах Духа Святога для Анны, Максіма, Владзіслава, Юліі, Златы, Михаіла, Вадзіма, Анастасіі, Дзеніса, Анны, для сем'яў Гугневіч і Яжевіч, за ўсіх дабрадзёйых ферадаўцаў нашай парафіі. Інтэнцыі святога айца Льва XIV аб Божым благаславенні і патрэбных дарах у кіраванні касцёлам. Молімся таксама за двух дыяканаў, якія сёння з нашай дыяцэзіі, якія сёння ў катэдральным касцёле з рук ксяндза біскупа прынялі пасвячэнне дыяканату, каб Бог атуляе іх сваёй апекай, каб верна служылі свайму пану і настаўніку. Таксама ўсе нашы асабістыя інтэнцыі
Uznesią do Boga pras zastupnictwa Maci Bożej. Святая Тройца, один и Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, Святая Богородица, молися за нас. Святая Панна над паннами, Мати Христова, молися за нас. Мати Костьола, Мати милосердности, молися за нас. Мати ласки Божией, Мати надії, молися за нас. Мати пречистая, Мати беззаконная, молися за нас. Мати непорушная, Мати невинная, молися за нас. Мати наимилейшая, Мати наицудовнейшая, молися за нас. Мати доброй рады, Мати Створителя, молися за нас. Мати Избавителя, Панна наимудрейшая, молися за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, молися за нас. Панна могутная, Панна ласкавая, молися за нас. Панна верная, люстра справедливости, молися за нас. столица Мудрости, причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, ружа мистычная, молися за нас. Вежа Давидова, вежа с кости слоновой, молися за нас. Золотый домик, ковчег заповету, молися за нас. Брама небесная, зорка ранешняя, молися за нас. Оздоровление хворых, притулок грешных, молися за нас. Утешальница засмученных,
Молися за нас, Святая Богородица. Каб сталися мы годными обетцанию Христовых. Молимся, просим Тебя, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться тревалым здоровьем души и тела, и прославное заступництво Найсвятейшей завсёды Панны Марии, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью, праз Христа Пана нашего. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погоржай молением нашим, али от всякой злой пригоды выбавляй нас заусёды, Панна хвалебная и благословленная. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. О Пани, о Пани, о Пани наша, опекунка наша, Утешальница наша, Ты заступница наша. Panie Jezu Chryste, podczas apóstolskiej wieczery Ty obiecał apostolam, zasmuczonym predkazaniu Twojego chudkego odchodu sa światu, Ducha Świętego Sucieszyciela. Ty skazał: Ja poproszę Ojca i daсть wam inszego Sucieszyciela, ка był z wami na wieki, Ducha Prawdy, jakogo świat nie może przyjąć, тому что nie baczyć Jego i nie wiedaje, a wy Jego wiedаете, bo On z wami jest i u was będzie. Twoje obiecanie spełniło się. Duch Święty napełniaje Kościół i kieruje im, objednowa Jego i jednaje, niespynno sychodzić na nas u sakramentach, oświadczający chleb i wino, kapiany stali Twoim ciałem i krwią, i oświadczający tych, kto ich przyjmuje. Wierzę, że Duch Święty, jaki żyje u Twojej świętej człowieczej natury, żyje tak samo u nas, jednaje nas z Tobою i Ojcem i robi jednym ciałem. Niechaj Jego łaska zawsze oświadczaje Twój Kościół i wiedzie do pełnej jedności z Ojcem. Тому usklikajem: Panie Jezu, oświeci nas u Duchu Świętym. Panie Jezu, oświeci nas u Duchu Świętym. Спошли, Panie, Twojego Ducha, aby Twój Kościół niespynno odnawiał się i stanowił się młodym. Panie Jezu, oświeci nas u Duchu Świętym. Глянь, Panie, na wszystkich, kto nosi imię chrześcijanów, aby Duch Święty przywiół ich do jedności. Panie Jezu, oświeci nas u Duchu Świętym. Jezu Chryste, wieczny pastor, dary mądrością i rozważliwością naszych pastorów, kapiony plonne wieli nas do zbawienia. Panie Jezu, oświeci nas u Duchu Świętym. A dary nas mocy i Ducha Świętego, kapiony oczyszczał nas i umocował. Panie Jezu, oświeci nas u Duchu Świętym. Daj nam szczerą любовь, aby my wzajemno po bratersku lubili jeden одного. Panie Jezu, oświeci nas u Duchu Świętym. Ojcze nasz, который есть у небе, святи się имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзенного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Амен. Боже, Ты послал Духа Святого на своих апостолов, исполни просьбы своего народа, а покольки дал нам ласку веры, одари нас так само едностью и супокоем. Праз Христа, Пана нашего. Этой величный сакрамент ушануймо щиро все, тратить мод старое право, бо уже новый заповедь.
Молимся. Божа, праз пасхальную таємницю Христа Ти откупи усіх людей. Заховай нас справу Твоєї милосердності, как мы неспинно згадуючи таємницю нашого збавлення, удостоїлися отримати сіє пльон, праз Христа Пана нашого. Amen. Хай буде честь і хвала і прославлення, Єсусу честь і подяка, вічна, хай буде вічна, Єсусу честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення, Ісусу честь і подяка, вічна, хай буде вічна, Ісусу честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення, Ісусу честь і подяка, вічна, хай буде вічна, Єсусу честь і хвала. О Марія, Маті Бога, ти не гардиш анікого, хто не долетів потребі, звернеться трон твой у небі. О Марія, моли сина, ти надія грешних одина. О Марія, моли сина, ти надія грешних одина. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.